Гости вывучаюць прамысловы і эканамічны патэнцыял рэгіёна. Галоўная цікавасць узбекскага боку – сельская гаспадарка. Эксперты абмяркоўваюць пытанні племянной жывёлагадоўлі і раслінаводства. У Жыткавіцкім раёне гасцям прэзентавалі працу прадпрыемства Тураўшчына і фермерскай гаспадаркі. Не застаўся без увагі і Тураўскі молочный комбинат. Мы уже с Гомельской области работаем практически третий год. Очень интенсивно. У наших предпринимателей большой интерес к созидательству в целом. Мы, конечно, вот последние 2 дня посмотрели, побывали в фермерских хозяйствах, в производственных линиях, чтобы на самом деле не только применять этот опыт, также устанавливать новое возможное сотрудничество для расширения двустороннего торгового оборота. Пытанні глыбокай перапрацоўкі малака і мяса ключавыя ў аграрным дыялогу. Узбекістан нацэлены на стварэнне доўгатэрміновых сумесных вытворчасцей. Падрабязны рэпартаж у наступных выпусках навінаў.